Чаго можа дабіцца каманда Святланы Ціханаўскай праз структуры ААН? Што найважнейшага адбываецца падчас яе цяперашняга візіту ў Злучаныя Штаты і пра што яна размаўляла з мільярдэрам Іланам Маскам? Пра ўсё гэта мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І з намі на сувязі са Злучаных Штатаў дарадца Святланы Ціханаўскай у дыпламатычных пытаннях Дзяніс Кучынскі. Дзяніс, добрый дзень. Прывітанне. Святлана Ціханаўская ўзяла ўдзел у мерапрыемстве ў дыскусіі на палях Генеральнай асамблеі Рады ААН, і там абмяркоўвалася сітуацыя з беларускімі палітвязнямі. Ініцыятарамі былі краіны еўразвязу. Скажыце, што гэта за фармат і чаго можна дасягнуць у такім фармаце ААН? Гэта, ведаеце, такі фармат удзелу міністраў замежных спраў, намеснікаў міністраў, таксама прадстаўнікоў міністэрстваў і місій, якія знаходзяцца ў Нью-Йорку. Звычайна гэта арганізаваць такое мерапрыемства непроста, таму што кожная хвіліна, ведаеце, кожны прамежак часу падчас высокага тыдню, падчас Генасамблеі ААН, ён вельмі каштоўны. І адбываецца вельмі шмат мерапрыемстваў, вельмі шмат дыскусій па абсалютна розных пытаннях. Таму той факт, што такое мерапрыемства ўдалося арганізаваць з вялікай прысутнасцю краін і на высокім узроўні міністраў, паказвае, што тэма беларускіх палітвязняў ўсё ж такі з'яўляецца важнай для нашых партнёраў. Але што было важна асабіста з нашага боку, з боку офіса Святланы Ціханаўскай і асабіста, это ўсё ж такі зрабіць пытанне беларускіх палітвязняў прыярытэтнымі і звярнуць увагу менавіта не толькі асобных краін, а ААН як структуры для пытанняў беларускіх палітвязняў. Таму такім найбольш важным вынікам гэтай дыскусіі было тое, што Святлана Ціханаўская прапанавала 10 канкрэтных практычных крокаў, якія могуць зрабіць ААН і наогул дэмакратычны свет у пытаннях палітвязняў. Яна заклікала генеральнага сакратара Гуцерыша, а таксама верхоўнага камісара ААН па правах чалавека падымаць пытанне палітвязняў, беларускіх палітвязняў перад рэжымам пры пэўных сустрэчах. Дзяніс, я выбачаюся, хачу адразу вас запытаць. Я чытаў гэтыя пункты, і адзін з гэтых пунктаў яна прапанавала, каб ААН запатрабавала доступу да палітвязняў, каб офіс ААН у Беларусі таксама, альбо міжнароднай арганізацыі. Ці знайшлі вы нейкі водгук ад структуры ААН? Ці будуць яны патрабаваць доступу да палітвязняў? Мы спадзяемся, што так, пакуль не атрымалі нейкага канкрэтнага адказа на гэты конт, але будзем працягваць таксама настойваць на гэтым, таму што для гэтага, у тым ліку, такія офісы мусяць існаваць. Мы хочам большай актыўнасці ад структуры ААН, большай заангажаванасці і таксама большага ўдзелу ў гэтым пытанні. Таму паглядзім. Мы працягнем гэтую гутарку неўзабаве, але спярша наша калега Глафіра Жук раскажа крыху больш пра візіт Святланы Ціханаўскай і пра структуры ААН. Сёлета Святлана Ціханаўская бярэ ўдзел у Генеральнай асамблеі ААН трэці раз. У 22-м годзе Ціханаўская, акрамя іншых сустрэч, правяла перамовы з кіраўніцай Еўрапейскай камісіі Урзуляй фон дэр Ляйен. Заклікала да захавання і ўзмацнення санкцый супраць рэжыму і яго прыхільнікаў, каб пазбавіць іх рэсурсаў для рэпрэсій, а таксама, каб дамагчыся вызвалення палітвязняў. У 23-м годзе Святлана Ціханаўская папрасіла ЗША паспрыяць запуску справаў у межах універсальнай юрысдыкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі і ў іншых краінах, а Міжнародны суд, галоўны юрыдычны орган ААН, распачаць расследаванне парушэнняў правоў чалавека з боку Лукашэнкі і ягоных хаўруснікаў. Сёлета дэмакратычная лідарка Беларусі пачала візіт у ЗША з удзелу ў дэбатах аб палітвязнях. У тым ліку яна прапанавала разгледзець дыпламатычныя каналы для абмену зняволенымі. Накшталт абмену ў справе Красікава ці абмену ваеннапалоннымі з Украінай. Галоўная тэма абмеркавання пры сустрэчах з удзелам Ціханаўскай у ЗША – міжнародная падтрымка беларускага дэмакратычнага руху. У ЗША Святлана Ціханаўская таксама падымае пытанне ўдзелу Беларусі ў агрэсіі Расіі супраць Украіны, неабходнасці вываду ядзернай зброі з тэрыторыі Беларусі, прыцягнення да адказнасці Аляксандра Лукашэнкі і саўдзельнікаў рэжыму праз міжнародныя суды.
На палях Генеральнай асамблеі ААН Святлана Ціханаўская сустрэлася з амерыканскім бізнэсоўцам Іланам Маскам. ААН – галоўная міжнародная арганізацыя ў свеце. У рамках ААН дзейнічае Генеральная асамблея, у якой прадстаўлены ўсе краіны-сябры. Раз на год праходзіць сустрэча Генеральнай асамблеі на ўзроўні міністраў замежных спраў, кіраўнікоў урадаў і дзяржаў. Генеральная асамблея ААН заснавана ў 1945 годзе. Яна складаецца са 193 сяброў ААН і з'яўляецца пляцоўкай для шматбаковага абмеркавання ўсяго спектру міжнародных пытанняў. Гэта была Глафіра Жук, а мы працягваем гутарку з Дзянісам Кучынскім, дарадцам Святланы Ціханаўскай ў дыпламатычных пытаннях. Вяртаючыся да дыскусіі на палях Генеральнай асамблеі ААН, яшчэ адна прапанова, якая прагучала ад Ціханаўскай, гэта заангажаваць у пытанні вызвалення беларускіх палітвязняў тыя краіны, якія супрацоўнічаюць з рэжымам Лукашэнкі. Наколькі быў водгук хаця б ад некаторых такіх краінаў і ўвогуле, наколькі ў вас атрымоўваецца працаваць з такімі краінамі? Гэта не проста, але атрымоўваецца. Ёсць шэраг сустрэчаў, якія адбываюцца зараз у нас, ужо адбыліся і адбудуцца яшчэ на палях Генасамблеі менавіта з гэтымі краінамі, прадстаўнікамі на найвышэйшым узроўні. І звычайна пра водгук ад іх, я б не сказаў, што ён нейкі негатыўны ці абсалютна непрымальны, таму што іначай не было б такой размовы, не было б гэтых сустрэчаў. Таму мы спадзяемся, што таксама гэтыя краіны змогуць даносіць пытанне беларускіх палітвязняў, у тым ліку за тое, пра што збольшага мы з імі, з гэтымі краінамі, прадстаўнікамі размаўляем, у тым ліку да рэжыму. А ці маглі вы удакладніць, калі гэта не дыпламатычная таямніца, з прадстаўнікамі якіх вось гэтых трэціх краінаў, якія добра супрацоўнічаюць з Лукашэнкам? Гаворка пра Турэччыну, напрыклад, ці Кітай, ці кагосьці яшчэ? Цэлы шэраг розных краін. Я не буду называць дэталі, не буду называць дакладна гэтай краіны, таму што для гэтага патрэбна менавіта дыпламатыя на палях ААН. Але гэта абсалютна шэраг краін, не толькі з усходу, якія камунікуюць з рэжымам. Адна з прапановаў Святланы Ціханаўскай, яна заклікала далучыць абмен беларускіх палітвязняў да будучых магчымых схемаў абмену кшталту таго, што адбыўся улетку паміж Захадам і Расеяй, і тады былі вызваленыя расейскія палітвязні, і тады многія казалі, што у гэтай сітуацыі магчыма было б дамовіцца пра вызваленне некаторых палітвязняў у Беларусі. Як захвоціць вось гэтыя трэція краіны, якія маюць уплыў на рэжым Лукашэнкі, як іх захвоціць, каб яны удзельнічалі ў такіх перамовах і ў такім ціску на рэжым? Некаторыя з гэтых краін, яны таксама хочуць мець добры імідж у сусвеце, хочуць быць перамоўцамі, хочуць часам міратворцамі, часам хочуць мець магчымасць паказаць, што яны гатовы дамаўляцца, у тым ліку з рэжымамі, быць пэўнымі медыятарамі. Таму гэта такое пытанне в шматлікіх выпадках асабістае, а ў некаторых выпадках гэта таксама частка таго, у што пэўныя краіны ці інстытуцыі вераць. То бок яны, зноў-такі, мы ж разумеем, што гэтыя размовы адбываюцца з абсалютна розным спектрам краінаў і арганізацый, таму частка з іх яны проста працуюць па гэтым гуманітарным трэку. Яшчэ адна з прапановаў Ціханаўскай ініцыяваць слуханні ў Радзе бяспекі ААН па гэтак званай формуле Арыі. Наколькі я разумею, гэта такія добраахвотныя слуханні, у якіх не кожная краіна Рады бяспекі абавязаная ўдзельнічаць. Калі яны не жадаюць у іх удзельнічаць у гэтых слуханнях, дык яны могуць ад гэтага ўстрымацца. Які сэнс у такіх слуханнях паводле гэтай формулы і чаго можна на іх практычна дасягнуць? Ўсё ж такі важна, што адбываюцца запрашэнні. Звычайна, калі такія слуханні адбываюцца, вось калі раней такія слуханні адбываліся па ініцыятыве Эстоніі, мы бачылі, што на іх прыходзіла ўсё ж такі шмат прадстаўнікоў менавіта Рады бяспекі. І краіны, прынамсі, калі нават это там не самы высокі ўзровень, але яны ўсё адно дасылаюць кагосьці на гэтыя слуханні. І тут важна, конечно, той фармат, гэты фармат у кантэксце таго, што Беларусь гэта важны геапалітычны чыннік
у сучаснай сітуацыі ў свеце. І менавіта праз вывад Беларусі з вайны ва ўкраіне можна змяніць сапраўды, вось як мы называем геймчейнджер, да? Мець сапраўды важную змену для Еўропы, для бяспекі Еўропы. Таму это таксама тое, пра што сёння яшчэ будзе Светлана Ціханаўская казаць у ААН, гэта менавіта вось важнасць Беларусі як геапалітычнага фактару. Менавіта выводзячы Беларусь выводзячы Беларусь з вайны, аддаючы больш увагі менавіта Беларусі, можна змяніць абсалютна у больш пазітыўны бок сітуацыю ва ўкраіне, ў Еўропе. І вельмі важна не адкідаць Беларусь з павесткі і не недаацэньваць тыя скрытыя магчымасці і патэнцыял, які застаецца менавіта у нашай краіне ў вырашэнні геапалітычнага пытання, больш геапалітычнага пытання. У справаздачы пра сустрэчу з кіраўніком дыпламатыі Еўразвязу Жозепам Борэлем гаворыцца, што сярод іншага абмяркоўвалася пытанне забароны на ўезд аўтамабіляў з беларускімі нумарамі ў Еўразвяз. Ці можаце вы сказаць канкрэтна, якія былі прапановы з боку офісу Ціханаўскай і як яны былі ўспрыняты Борэлем? Яны былі ўспрыняты пазітыўна і зразумела, што... Я выбачаюся, якія прапановы былі ўспрынятыя пазітыўна? Прапановы пра тое, каб размяжоўваць ўсё ж такі рэжымы беларусаў, не абмяжоўваць беларусаў у перасоўванні. Светлана Ціханаўская падзякавала Барэлю за агульнаеўрапейскую пазіцыю па мабільнасці беларусаў, за тое, што такія краіны, як Нямецчына, Францыя, Італія працягваюць выдаваць дзесяткамі тысяч шенгенскія візы беларусам, што беларусы ўсё ж такі мелі магчымасць прыязджаць у Еўропу. Таксама размаўлялі з канкрэтных прапановаў пра магчымасць візаў для людзей да 25 гадоў, таму што ёсць пэўная магчымасць у Еўразвяза для моладзі, для таго, каб гэтыя візы ўсё ж такі былі бясплатнымі. І для гэтага, насамрэч, з бюрократычнага пункту гледжання не трэба рабіць з боку Еўразвяза ці асобных краін шмат зменаў. Ну і зразумела так, пра аўтамабілі, пра тое, каб все ж таки была магчымасць беларусам з беларускімі нумарамі на машыне, калі яны ўладальнікі машын, все ж таки уязджаць у Еўразвяз. І з боку Жозепа Борэля разуменне па гэтым пытанні ёсць, і ён яго ўздымаў таксама падчас сваіх сустрэчаў і сказаў, што будзе далей над гэтым працаваць. А калі вы гаворыце пра ягоныя сустрэчы, гэта сустрэчы з кіраўнікамі, з прадстаўнікамі тых краінаў, якія практычна гэта вырашаюць, напрыклад, балтыйскіх краінаў альбо Польшчы, так? У тым ліку з краінамі, з міністрамі падчас сесій, падчас білатэральных сустрэчаў. А наколькі у вас атрымоўваецца падчас такіх вось візітаў, як цяпер, наладжваць адносіны з палітычнымі элітамі ў ЗША, і наколькі каманда Ціханаўскай гатовая да таго, што ў лістападзе каманда ў Злучаных Штатах зменіцца? Магчыма, прыйдзе адміністрацыя Трампа, а магчыма, вось тое, што я чуў ад дастаткова кампетэнтных людзей, што знешняя палітыка адміністрацыі Гарріс можа насамрэч даволі істотна адрознівацца ад знешняй палітыкі Байдена. Светлана Ціханаўская любіць заўсёды так троху жартаваць, калі ў ЗША здымаецца такое пытанне наконт прэзідэнта, кажа, у вас ёсць такая раскоша выбіраць прэзідэнта, якой пэўнай краіны, у тым ліку Беларусь, на жаль, не мае. Мы працуем як з рэспубліканцамі, гэтак і з дэмакратамі. Падчас апошняга візіту ў ліпені у ЗША я меў асобна сустрэчы з дарадцамі па нацыянальнай бяспекі Ванса, это кандидат на віцэ-прэзідэнта ад рэспубліканскай партыі, які ідзе зараз разам з Трампам, таксама з сенатарамі, з камандай сенатараў Рубіо, Касідзі і іншых. Таму мы працуем як з тымі. Зразумела, што ёсць праца адміністрацыі, ёсць інстытуцыйная памяць, і мы спадзяемся, што незалежна ад таго, пераможа на гэтых выбарах Харріс ці Трамп, палітыка да Беларусі застанецца нязменнай. ААН – адна з нямногіх пляцовак, дзе можна вочна сустрэцца з прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі. Ці лічыце вы карыснай такую магчымасць, ці спрабуеце яе неяк скарыстацца?
Мы лічым, што ААН і агулам этой пляцоўкі яны створаны ў тым ліку для магчымасцяў размовы, дыялогу. Мы заўсёды такія дыялогі і размовы падтрымліваем. Падчас унгі вось зараз на гэтых днях мы бачылі і Алейніка, і Менка там, але на кантакт яны не пайшлі. Вось, таму Рыжынкова яшчэ не было. Таму калі б такі дыялог быў... Мы патлумачым нашим слухачам, што это міністр замежных спраў Беларусі, былы міністр замежных спраў, ну, прадстаўнікі, да. Дыпламатычныя прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі. І вы спрабавалі з імі пайсці на кантакт? Спрабавалі проста падысці, там, я не ведаю, павітацца, наколькі гэта вы лічыце карысным? Светлана Ціханаўская павіталася з імі, але далі на кантакт не асабліва пайшлі. Зразумела. Скажыце, калі ласка, цяпер гучаць галасы, што рэжым трэба неяк заахвоціць за хаця б тое, што яны выпусцілі абмежаваную колькасць палітвязняў. Ці падымаецца гэта пытанне на сустрэчах з заходнімі партнерамі і што гаворыць у гэтым выпадку вашая каманда? Трэба заклікаць рэжым Лукашэнка вызваляць больш палітвязняў, сапраўды, каб это былі вызваленні большымі, больш шырокімі, але зразумела, што кожны чалавек, які выходзіць з вязня, гэта вельмі важна, гэта вельмі для кожнай сям'і гэта як бы шчасце. Вось, таму такіх асобных пытанняў па заахвочванні як бы так часта мы насамрэч не чулі, але мы казалі падчас гэтых сустрэчаў, і што кожнае ўсё ж такі ўзаемадзеянне з рэжымам мусіць залежыць ад канкрэтных практычных рэальных зменаў, у тым ліку вызвалення палітзнявольных, і таксама все ж таки, што важна не забываць, это спыненне рэпрэсіяў. Каб не было такой сітуацыі, што выходзіць 100 палітвязняў і 100 палітвязняў з'яўляецца на наступны дзень. Все ж таки мы кажам таксама пра сістэмнасць і пра спыненне рэпрэсіяў, спыненне гвалту ўнутры краіне і пра больш сістэмную дэмакратызацыю сапраўды. Я хацеў бы спытацца пра адну з сустрэчаў, якія ўжо адбыліся падчас гэтага візіту. Магчыма, гэта была выпадковая сустрэча, зусім кароткая, тым не менш. Яна выклікала такі трошкі розгалас, калі з'явілася відэа, дзе Святлана Ціханаўская вітаецца з Іланам Маскам, амерыканскім мільярдэрам. Пра што яны размаўлялі? Ці праўда, што яна там неяк падымала тэму беларускай мовы ў Твіттер? Да, это была кароткая сустрэча падчас узнагароды таксама важнага партнёра і сябра вольнай Беларусі Святланы Ціханаўскай асабіста Джорджа Мелоні, прэм'ер-міністра Італіі. Вось, і Ілон Маск таксама там прысутнічаў. Святлана Ціханаўская павіншавала Джорджа Мелоні з атрыманнем узнагароды, і таксама вось у гэтым кантэксце таксама коротка паразмаўляла, павіталася з Ілонам Маскам. Вось, ён фігура, канешне, кантраверсійная, неадназначная, безумоўна. Вось, але падчас гэтай кароткай размовы была абсалютна звычайная такая ветлівая размова. Таму я думаю, што... Ці было пытанне пра беларускую мову нейкае? Ці гэта проста прыдумалі журналісты? Ведаеце, я проста не быў там побач, я не ведаю там дэталяў таксама іхняй размовы у дакладным кантэксце, таму я не чуў. То бок гэта была проста размова з ветлівасці, так бы мовіць, павіталіся, перакінуліся парай фразаў і на гэтым... Таму што зразумела, гэта была размова, да, это была размова падчас узнагароды, вось, дзе была, я кажу, узнагароджана Джорджа Мелоні, вось, але сапраўды колькасць людзей, з якімі там паразмаўляў Ілон Маск, я думаю, што яна сыходзілася, можна палічыць там на пальцах адной рукі. Таму сапраўды гэта была такая кароткая, ветлівая размова, як вы сказалі, так. Калі вярнуцца да адной з рэчаў, пра якія вы ўжо сказалі, на сустрэчы там з Жозэпам Борэлем, вы абмяркоўвалі гэта пытанне, як размяжоўваць стаўленне да рэжыму Лукашэнкі і да беларусаў у кантэксце асабліва цяперашняй вайны Расіі ва ўкраіне. Наколькі вы адчуваеце, мяняецца вось гэты падыход? Таму што некаторыя еўрапейскія краіны, в прынцыпе, адмаўляюцца выдаваць візы беларусам і вводзяць тыя самыя абмежаванні, як супраць расейцаў. Вось ці бачыце вы, што вашыя дыпламатычныя высілкі даюць плён, тым ліку падчас цяперашняга візіту?
Сапраўды гэта не проста складанае пытанне, тому што асобныя краіны маюць свае нацыянальныя інтарэсы, пытанні бяспекі, і тут вельмі важна працаваць насамрэч над агульным іміджам беларусаў, агульным таксама такім кантэкстам таго, што мы не з'яўляемся пагрозай, таго, што трэба караць рэжым, а не людзей. І мы бачым, што пэўныя зрухі ў гэтым ёсць разуменне на агульнаеўрапейскім узроўні, таксама ў асобных краінах. Недавно вось таксама у мяне быў працоўны візіт у Італію, мы папрасілі аб выдачы яшчэ большай колькасці віз, таксама прасілі пра тое, каб візы павялічвалі да 3 альбо да 5 гадоў, каб все ж таки беларусы атрымоўвалі не кароткія візы там на тыдзень ці два, а больш доўгатэрміновыя. Мы бачым, што праца ў гэтым накірунку вядзецца, яе можна палепшаць, мы будзем яе палепшаць. Але зразумела, што гэта таксама пытанне, якое могуць далучыцца ўсе беларусы, не толькі офіс Светланы Ціханаўскай ці яна асабіста, тыя беларусы, якія у прыватнасці знаходзяцца вось у краінах еўразвязу, яны могуць таксама працаваць і з грамадствам, і з грамадскай думкай таксама. Это сапраўды ўплывае. Калі мы ствараем правільны і дакладны, што важна, імідж беларусаў у Еўропе, гэта дапамагае таксама урадам прымаць больш спрыяльныя для нас рашэнні. На дыпламатычным узроўні пытанне мабільнасці беларусаў, зноў-такі візаў, таго, каб не былі уведзены абмежаванні па мабільнасці, у тым ліку да беларусаў, ці па легітымізацыі ў Еўропе ўздымаецца Ціханаўскай практычна на кожнай сустрэчы, дзе гэта рэлевантна. І маё апошняе пытанне, ці маглі б вы коротка расказаць пра самае важнае, што яшчэ мае адбыцца падчас цяперашняга візіту Святланы Ціханаўскай ў ЗША? Якія самыя важныя сустрэчы, самыя важныя імпрэзы? Вось сёння апошні дзень у Нью-Йорку падчас Генасамблеі ААН. Запланаваны яшчэ сустрэчы з міністрамі замежных спраў асобных краін, прыватнасці першая сустрэча з міністрам замежных спраў Аўстраліі, тому што зноў-такі ААН — это такая пляцоўка, дзе можна сустрэцца з краінамі, якія не так лёгка дасягальныя з Еўропы, ці з Вільні, ці з Варшавы. Вось таксама адбудзецца сустрэча з новым міністрам замежных спраў Швецыі. Это таксама вельмі важная краіна-партнёр для нас, і недавно памяняўся міністр. Это будзе першая сустрэча. І апрача запланаваных білатэральных сустрэчаў, далей Светлана Ціханаўская скіруецца пасля гэтага таксама ў Вашынгтон, дзе яна атрымае ўзнагароду Лантаса, і таксама правядзе шэраг сустрэчаў у Вашынгтоне палітычных. Таму гэта вельмі важна таксама в плане часу, тому што тыя сустрэчы, якія адбываюцца падчас высокага тыдня Генасамблеі, яны асабліва важныя, тому што падкрэсліваюць глобальна вельмі важны фокус на Беларусі. Таму таймінг, менавіта час, калі это адбываецца, ён таксама вельмі важны. І тое, што палітыкі на найвышэйшым узроўні знаходзяць час для сустрэчы менавіта са Светланай Ціханаўскай, ужо адбылося больш за 30 сустрэчаў і з міністрамі, з прэм'ер-міністрамі, з прэзідэнтамі розных краін. Паказвае, што Беларусь, ООН, дэмакратычная Беларусь, Светлана Ціханаўская асабіста успрымаецца там як сапраўдны легітымны прадстаўнік Беларусі, і тое, што на Беларусь гатовы вяртаць фокус, размаўляць з намі і шукаць шляхі, як можна дапамагчы беларусам, як унутры краіне, гэтак і за мяжой. Дзякуй вялікі за гутарку. Я нагадаю, з намі на сувязі з Злучаных Штатаў быў дыпламатычны дарадца Святланы Ціханаўскай Дзяніс Кучынскі. З вами быў Аляксей Знаткевіч. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, пастаўце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, гэтак яго змогуць пабачыць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.